вырашыць задачку. Прывітанне ўсім! А, Тёма! А дзе ты ўзяў такую прыгажосць? Не чапай! У мяне эксперымент. А я таксама хачу паглядзець. Хачу! От ты паглядзіш, бо ў мяне задача складаная. Вось ты які! Пайду ад цябе! Ну і добра, мне ніхто не будзе перашкаджаць. Што гэта? Можа, нешта здарылася? Янка, што з табой? Можа, захварэла, што баліць? Не! Фух, ой, нічога не баліць, гэта ўжо добра. Але з гэтай плаксай усё ж таки трэба нешта рабіць. Яна, а ты не хочаш плакаць дзе-небудзь у іншым месцы? Вунь там, напрыклад. Ой, гэты плач стаў трошкі цішэйшым. Ай, зараз супакоіцца. А я пакуль змагу прадоўжыць мой эксперымент. Ой, ты зноў ромзаеш. Ну што з табой рабіць? Спыніся хаця б на хвіліначку. Яночка, ну не плач. Ну, калі ласка, растлумач, у чым справа? Ты зараз напужаеш усіх наших глядачоў. Ой, і як яе спыніць? О! Ідэя. О, нарэшце, мой спосаб дапамог. Пасядзім у цішыні. Ой, хвароба такая. І зараз я таксама плакаць пачну. О, добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Добрый вечер, дядуля Добрадзей. Ну, Вы, калі ласка, будьце вельмі асцярожны. гэта чаму? У нас Яна плача і плача. А, ёечки, Яночка, что такое? А, что болит у нашей маленькой Лизки? Нічога ў яе не баліць. Яна бегае туды-сюды і толькі плача. І спыніць яе ніяк нельга, я спрабаваў. Ой, отставлю далей куферок, каб не замочился от слез. О, А можа яе униз головой потрясти, а? Слезы и перестанут литься. не, мы паспрабуем знайсці іншы спосаб лячэння нашай Яны Несмяяны. Ось яшчэ Несмяяна. Ага. Несмяяна гэта прынцэса, а Яна плакса-вакса. Яночка, можа табе даць цукерку? Звычайна такія лекі спыняюць слёзы. Калі ласка. Дякую. Ой, спрацавала. Нашу плаксу трэба было лячыць цукеркай. Ой, як хутка справілася з лекамі. Ой, дядуля Добрадзей, давайте яшчэ цукерки. Ага. Ой, так няма ж цукерак, скончыліся. Ой, што ж рабіць? Я даже не супакоіцца. Тихо, Тёмачка, а можа нашу плаксу вылечыць новая цацка? Яна, а хочаш з маім роботом пагуляць? Бяры. Дядулечка, Ага. і зноў ваш план спрацаваў. Здаецца, я раскрыў сакрэт нашай Яны Несмяяны. І дядулечка, яна ізноў. А наша Яночка зусім не хворая, а вельмі хітранькая. А, ты бясконца плакала і атрымлівала ўсё, што хацела. І праўда, Ага. і цукеркі, і цацку. Ага. Але мы твае хітрыкі раскусілі. І больш ні цацак, ні цукерак плачам не прасілі. Так. Все почалося з того, Тёма, що ти мені не дав погулять новую цацку. Ну, трэба ж было падумаць, якімі словамі мяне папрасіць. Ага. Правильно, дядуля? Правильно. І вось што, сябры, трэба вучыцца дамаўляцца. Я буду стараться, обяцаю. Ага. І я
я буду стараться. Ось і малайцы. А зараз давайте паглядзім мультфільм. Куферак чароўны, калі ласка, пакажы нам цікавую казку. Ну вось, а зараз, деточки мои любые кветочки, час складаць цацкі і мыць тварыкі. А потым мы пабяжым глядзець цікавыя сны. І самыя салодкія. Добраноч, мои любые. Вочки закрываются, сны казки пачынаюцца. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.